Вітаю спадарства, мяне завуць Воля, гэта канал Аба, рубрыка літаратура і кава, у якім мы сустракаемся з беларускімі літаратарамі, пісьменнікамі, пісьменніцамі, паэтамі, паэткамі. І сёння ў нас у гасцях беларускі паэт, шоумен, музыка Мікіта Найдзёнаў. Вітанкі, Мікіта. Прывітанне, Воля, прывітанне. Так, Микита, у нас рубрика называется «Литература и кава». Кава– это такая гульня слов, как ABA и там кава, ось тому такая назва. Але у нас такое пытание затравочка до усіх наших гостей. Вы что больше любите? Каву, гарбату? Что там ось у кубочки у вас? Не, я просто літаральна зразумеў ваше запрашэнне, таму зрабіў сабе каву. Хацеў спачатку зрабіць сабе амерыкана, а потым вырашыў, што трэба рабіць нашу каву. Я чалавек кава, і з кожным годам п'ю мацнейшую, калісьці у мяне быў просто там амерыкана, потым перайшоў на эспрэса, я думаю, што яшчэ год-два і будзе ўжо рыстрэта. Ну, гэта мне падабаецца чорная, правда, кожная новая кава ў дзень горшая за папярэднюю, першая самая смачная, але чорная без ніякіх там сіропаў, малака і дадаткаў. Вось я такі аматар простых рэчаў. Зразумела, сябры, хто хоча падзяліцца, таксама можаце пісаць у чаціку, што вы там зараз пеце. У мяне таксама тут ранішняя кава, амаль ранішняя, у нас 12 гадзін дня на East Coast. Вось, таму таксама яшчэ вам нагадайка, хто хоча пытанні, пішыце ў чаціку, падымайце рукі, будзем гутарыць. А ў мяне тут ёсць цэлы стос пытанняў ад нашай агульнай сяброўкі Ганны, якая нам перадала. Яна не змагла далучыцца, але перадала табе пытанне. Вось, першае. Прывітанне перадала. Так. Мікіта, ты прыйшоў да беларускай мовы толькі ў 19 гадоў. Гэта быў свядомы выбар ідэнтычнасці ці, хутчэй, эстэтычнае адкрыццё. І ці не адчуваеш часам, што пішаш на мове, якую давялося выбраць, а не на мове, у якой вырас? Всё справядліва, усё так і было. Я ў 19 гадоў так ужо занурыўся, заглыбіўся ў беларускую мову. У школе я з беларускай мовай быў не вельмі алён. І нават калі я сустракаўся ў свае 15 гадоў з беларускімі класікамі, то на галубом, як кажуць, глазу даводзіў ім, што ў мяне там бацька быў рускім, таму я люблю рускую літаратуру, рускую паэзію. Вось, а ў 19 нешта мяне пераклініла, мне ў 19 дзесьці ў тым узросце я бітлоў палюбіў і беларускую мову мне неяк адначасова адбыліся, і зараз вось гэтыя два захапленні ці дзве такія хваробы перайшлі ў такую хранічную стадыю, бо вострая прайшла, але хранічная засталася. Мне здаецца, што яно так сталася, што спачатку гэта была як такая замежная мова, мои першыя вершы былі як на замежнай мове, а потым аказалася, што ўсе гэта словы я неяк ведаю, нібыта моя бабуля з дзядулем на нейкіх такіх падобных словах размаўлялі, хоць у іх такая свая была мова паміж польскай, украінскай, беларускай. Вось, і зараз, мне здаецца, у мяне проста зараз пераключаецца вось такі тумблер, там, вось, ну, калі ў момант творчасці адначасова адразу робіцца беларуская мова. Вось, у гэтым замежным жыцці эмігранцкім, то тут уже карыстаешся адразу, там можаш на дзень 4 мовамі. Вось, ўсё, што ведаеш, то і карыстаеш. Беларускую, рускую, англійскую, польскую, але вось у мяне для беларускай мовы, ну, вось ёсць такая свая, як мінімум, то бок у творчасці толькі беларуская мова. Так атрымліваецца. А ці ёсць такое, вось, сябры, хто з розных краін, напішыце, ці у вас ёсць такая трасянка, вось Ірына мяне, напэўна, падтрымае, што ў Амерыцы мы ўстаўляем вось такія ангельскія словы і робім з іх беларускія, тыпу пушыць, піярыць, гэта ўсё дадаем канчаткі. Ці ёсць у вас, там, дзе вы жывеце, у вашых мовах такое ж? Ці, здаецца, з польскія славечкі ў беларускія ўстаўляць? Вось пытанне ад Наталі, добра. Калі б твоё жыццё было фільмам, які б жанр гэта быў?
В залежнасці ад сезону. Часам гэта нейкі часам гэта нейкая меладрама бывае. Бывае гэта перыяды вельмі такога вострасюжэтнага фільму. Ну, спадзяюся, што гэта быў бы не трылер, ну, але паміж нейкай меладрамай і такім вострасюжэтным нейкім, хай сабе не баевіком, але экшанам. Так, сябры, бачыла, там далучыліся да нас новыя ўдзельнікі. Ускоквайце ў размову, пішыце пытанні, можаце падымаць руку, задаваць іх у голас, удзельнічайце ў нашай гутарцы. Вось тут пра фільм спытаўся, а тут яшчэ ў Ганны было адно пытанне да цябе. Ты чалавек медыа, радыё, інстаграм, сцэны, гурт Хурма, сам Шазам і літаратуры. А хто ж праўдзівы Найдзёнаў? Не знаю. Мне здаецца, это пытанне да следчага. Ну, хто ж, давайте высветлім, давайте правядзем гэты следчы эксперымент. Дзе гэтага Найдзёна вывесці на чыстую воду і чыстую каву, чорную каву. Мне здаецца, у кожнай з гэтых роляў я намагаюся быць тым, хто гэта робіць як найлепей. Калі выступаю на сцэне, то значыць я там. Калі я працую, не знаю, у студыі над нейкай песень новай, гэта таксама я. Мне здаецца, што сябе абмяжоўваць і ў нейкую адну толькі, не знаю, прафесію заводзіць, ну, у маім выпадку так не атрымалася. Мне хочацца і таго, і таго, і таго. Вось, так што можна сказаць, што і не там, і не там. З аднаго боку, што няма такога, што ў мяне там 15 зборнікаў вершаў ці, наадварот, там 5 альбомаў, але з іншага боку, як бы, у мяне так гарманічна неяк яно ідзе сваім часам, там, і песні, і вершы, і сцэны. Я проста гэта ўсё люблю, і мне шкада ад чагосьці адмаўляцца, проста таму, што вось, ну, трэба на нечым адным засяродзіцца. Такая справа. Яшчэ вось у тэму, хто ж такі Мікіта Найдзёнаў. Я памятаю, што я калі падпісалася на ваш інстаграм года 2 таму, не ведаю, калі гэта было, вось, і мяне так уразіла, ў шапцы профіля было штосьці напісана там пра тату, што я тата. І я такога ўвогуле ніколі не бачыла. Заўсёды мужчыны нібыта такія вось, ну, саромеюцца, вось гэта такое нейкае бацькоўства, што яны настолькі вось уключаныя і радыя. І таму мяне вельмі вось здзівіла, там уже напішуць, я там маці там такіх-то дзяцей, а я тата, ну, рэдка пабачыш у шапцы профіль інстаграма. Так што можна дадаць яшчэ цябе ў тваю іпастась, я тата. Так яно і ёсць, тата аднаго анёлка, наколькі мне вядома. Гэта справа такая, што, ну, гэта таксама моя роля важная для мяне, і мне гэта падабаецца ўсё сумяшчаць, тое, што я сумяшчаю, і весці розныя там святы, вяселлі, і гадаваць дзіця, і быць мужам, і пісаць вершы, выдаваць кніжкі, штосьці так рупіцца, намагацца. Ну, вось так атрымліваецца. Такі ў мяне коктейль. Коктейл, а як бы это не гучала каламбурна па-ангельску. Вось. Так, Ірына атрымае руку. Давай, Ірына. Расскажите, калі ласка, трошечки про вашу біяграфію. Дзе вы скулі, дзе вучыліся ў Беларусі? Так цікава пачуць. Чым займаліся? Апошняе пытанне, што было? Чым займаліся ў Беларусі? Займаліся. Так, я родам з Пінска. Пінчук. Там у Пінску я скончыў школу, там у Пінску я скончыў музыкалку. Пасля паступіў 18 гадоў, калі мне споўнілася ў Мінск. Мне зараз 35, вось у 2008 я паступіў у Мінск на журфак. На журфаку мне, конечно, хацелася чамусьці перавесціся на філфак, на рускую філалогію, так, вось у той момант. Яшчэ мне не было 19, вось тады яшчэ не адбылося гэта. Працаваў я, вучыўся на журфаку, падпрацоўваў у нейкіх радыё, штосьці шукаў для сябе, займаўся музыкай, мне быў гурт.
Пазней працаваў ужо стала так на радыё, працаваў, дарэчы, у нас сёння такое міжнароднае вяшчанне, працаваў на радыё Беларусь на замежным вяшчанні. Там увесь свет трансляваў беларускую культуру, літаратуру. У нас там, правда, былі цэнзары, я ўвесь час там іх неяк абыходзіў. Мне там цэнзар мне выкрэсліваў нешта там пра там Барадуліна, пра Бураўкіна, Някляева, а я ўсё роўна там пайшоў, там неяк это там прачытаў. Стары быў цэнзар. І потым мне там нешта прылетала, але я так неяк это казаў, ну так выйшла, так выйшла. Потым я было размеркаванне ў Ганцевіча, я там, правда, месяц толькі папрацаваў і вярнуўся ў Мінск, там скончыў магістратуру па журфаку. Пасля магістратуры я ўжо заставаўся ў Мінску, там яшчэ вучыўся трошкі на аспірантуры, такі вучоны чалавек. Але потым, калі ўжо 27 споўнілася, можна было зразумець, што ўжо можна перастаць баяцца ісці войска, то можна ўжо было і кінуць аспірантуру. І пазней што? Пазней жыву, працую на ўжо там 10 гадоў, як працую рознымі там то рэкламу ствараю, вершы ствараю, кніжкі пішу, нешта выступаю. Складана сказаць гэта, чым я займаюся. Ну вось неяк знаходжуся ў нейкіх нібыта і медыа, але мне здаецца, апошнім часам я знаходжуся сам у сабе. У мяне таксама, як у асобы тонкадушэўнай арганізацыі, шмат пытанняў, у асноўным да сябе. І высокія ты планкі, это крызісы сярэдняга ўзросту, якія ўжо там гуркаюцца да цябе ў дзверы. Вось, і зараз хочацца простога нейкага чалавеческага, неяк пажыць спакойна, пакайфаваць, выдаць кніжкі, павыступаць. І вось ты як жаба скачаш там з кочкі на кочку, а там лава, там лава. І вось думаеш, як туды не патрапіць, калі коротка. Так, тут Андрей пытаецца, калі можна, дапаўняючае пытанне, якую школу ў Пінску нумар? 14-я школа. З адзнакай скончыў залаты медаліст. Дарэчы. 14. Цудоўна. Таму што я таксама скончыў школу ў Пінску. Другую. А у вас школа з басейнам была, так? Была з басейнам, так. Это быў адзін з такіх, напэўна, аргументаў. Ну, па-першае, яна была побач. А па-другое, это была новая школа, ў якую я пайшоў, бо у нас была 10-я школа, куды мусілі ісці па тым раёне, дзе я жыў, але моя мама пайшла на тактычную хітрасць і перавяла мяне ў нармальную школу, і мне трэба было на ўступных экзаменах казаць нейкі новы адрас, які я не ведаў. І вось там я трохі пасыпаўся. Я ўсё добра там складаў, адказваў, чытаў. А вось на моменце, калі трэба было дамашні адрас, нешта я пасыпаўся, але гэта было як бы ўжо драбязой, і мяне прынялі ў школу. У меня было шмат сябраў з гэтай школы. Чамусьці гэта школа здавалася такая больш прагрэсіўная. У Пінска не ведаю. Чаму? Але было ў 90-х гадах. Не, то, что это была адзіная школа з басейнам, дакладна ўжо як бы людзі, бачна, што людзі мыліся. Ну вось. Тут ужо, дакладна як бы прагрэс на лицо. А ў астатнім, я не знаю, у нас была, дарэчы, школа адзіная з фізкультурным ухілам. Бо дырэктар проста быў у нас фізруком, дарэчы, які пераехаў у Канаду пазней. Яго прозвішча Еліс, а ён любіў жартаваць, што яго прозвішча Еліас. Вось, такі чалавек. Цікава, я, дарэчы, ніколі не чула, каб фізрук стаў дырэктарам. Це нейкі такі стэрэатып, што яны толькі там. Кепскі, это складана, я не магу зараз это адрозніць, але ён быў даволі харызматычны чалавек, вось быў. Наступна это трэба, каб яшчэ трудавік. При тым, што труды это працы, это все окей, это зараз, это уже, знаешь, с поправкой на час, скажу там, и variety, все это не, все профессии важны, все это, мы просто кажем про то, что это не звыкло, але это было, цалкам нормально.
Так. Працягваем, і Наталья пытаецца яшчэ адно пытанне у чаціку. На 18 гадоў сябар мне падарыў тваю кнігу вершаў з аўтографам на развітанцы. Мяне вельмі ўразіла паэзія і шчырасцю ёй. Ці можна лічыць гэты зборнік тваім спосабам развітацца, і калі так, то з кім і ці з чым менавіта? Все так і ёсць. Все так і ёсць. Гэта быў зборнік, там, дарэчы, ёсць маленькі такая анатацыя, што гэта быў час, па-першае, мне хацелася адпусціць гэтыя вершы. Гэта быў такі для мяне востры перыяд. Мне было тады 25, і я тады перажываў такое расстанне цяжкое, то ўсё там прасякнуты развітанцы. Вось я калі казаў пра тое, што жыццё маё магло б быць меладрамай, то вось яно якраз такі у час развітанцаў гэта абсалютна меладраматычны быў час, калі у цябе шмат рэфлексій. Мне здаецца, што гэта самы класны такі быў час для пачуццёвай паэзіі. Вось. І тады мне хацелася неяк закрыць нейкую гэтую сваю, зафіналіць гэтую гісторыю, яна сёння ніяк не фіналілася, і там вось такія былі пачуццёвы верш. Я за 3 гады, это быў такі вельмі плённы перыяд, бо у цябе ёсць адна тэма, якая цябе непакоіць. Вось тое каханне, там цябе кінула, цябе сышла дзяўчына. Все, дай такую глебу любому нармальнаму паэту, ён напіша як мінімум адзін зборнік. Ёсць паэты, якія самі ў сябе, якіх цікавіць там нейкія глобальныя рэчы, я такіх не ведаю, якія там цікавяць нейкія такія штукі. Вось тое, што як там, я кажу, там у Маяковскага, там я знаю, што гвоздь у меня в сапаге, кошмар не фантазії в гетты, вось у мяне там каменьчык дробненькі ў ботах, які у мяне там быў, гэта тое, што было для мяне самым такім важным. Вось я вельмі рада, што мне гэты зборнік выйшаў, ён выйшаў даволі своечасова. Вось гэтыя вершы дапісаліся, і адразу амаль што ён выйшаў. Мікіта, дзе можна набываць вашыя кнігі? Можа, ёсць нейкая там спасылачка ці штосьці мы можам у чаце падчас зуму і потым запіс відэа кінуць? Зараз яны прадаюцца ў кнігарні Янушкевіч. Яны ў мяне прадаюцца, вось ёсць такі у мяне зборнік свежы, называецца кніжка паэзіі «Праспект нежалезнасці». Яна выйшла летам. І на сустрэчах жывых таксама можна купіць. Адразу з аўтографам. Вось глядзячы, як вы хочаце. Ірына, рука атрымала. Вось у мяне такое пытанне. Вось я лічу, што беларускай мове культуры не хапае зараз вось папсы. І вось я лічу, што вы такі поп-мастак. Ці лічыце вы сябе прадстаўніком поп-культуры беларускай? І яшчэ ці вы назіраеце і сочыце за нейкімі там фігурамі поп-культуры Беларусі? Што там, можа, вы на каго падпісаны? Вось такое пытанне. Так. Мне ўвесь час хацелася, конечно, быць рок-паэтам ці хаця б кей-поп-паэтам, але вось, вы кажаце, атрымалася толькі стаць поп-паэтам. Хто на што вучыўся? Тут складана сказаць. Калі успомніць 60-тыя і 70-е, калі Някляеў выступаў на стадыёнах з паэтамі, там Вознесенскім і Раждественскім, напэўна, яны былі таксама поп-паэты, якія былі папулярныя, запатрабаваныя, песні, на вершы якіх спявалі ўсе. Мне б хацелася быць вось тым поп-паэтам, пра якога вы кажаце, таму што так шмат у нас андэграунд паэтаў, так шмат у нас ужо паэтаў, які пішуць для паэтаў, вось толькі для сябе, і так мала хто сёння неяк выводзіць на большую такую аўдыторыю творчасць. Вось, мне здаецца, любому паэту хацелася б быць пачутым, і не толькі пачутым сваім нейкім літаратурным колам,
і атрымаць прызнанне, што таксама важна, але і атрымаць нейкую увагу і прыхільнасць публікі, як бы, па сутнасці, для якой гэта ўсё ствараецца. Вось, і калі я, напрыклад, бачу, што хтосьці з поп-спевакоў выпускаюць песню, поп гэта таксама умоўнае, тут можна сказаць індзі-спевакоў у сэнсе independent, незалежных. Вось, напрыклад, калі Паліна, наша спявачка, выдала песню на верш Віктара Жыбуля, то яна зрабіла шмат для папулярызацыі беларускай паэзіі, і класна яна яе, як бы, зрабіла з класнага верша поп. Вось, таму мне б хацелася, каб у нас было больш вось гэтых поп, якія пашыраюць кола чытачоў і слухачоў. Па сутнасці, тое, што я рабіў у сваіх вось гэтых кінавершах у інстаграме, калі я клаў на музыку свае вершы, там здымаў ролікі, гэта тое самае, што называецца папулярызацыя паэзіі. Каб людзі, якія не чытаюць паэзію, хаця б і паглядзелі. Каб яны зразумелі, што праз нейкі мемчык, праз нейкі знаёмы вобраз можна яшчэ нешта іншае атрымаць і пратрансляваць. Ці сачыце вы за кім-небудзь зараз, можа, хто ў Беларусі, там, можа, параіць каго далучыцца да каго? Я вам так скажу, той, хто поп, ён трапіць у ваше вока, безумоўна, на той ён і поп. А калі трэба раіць, то это андэграунд. Так што, калі вы не ведаеце самі, значыць, это яшчэ не поп. Ну, парайце андэграунд. Андэграунд. Што вам, музыку, паэзію, Музыку. музыку. Андэграунд раю, беларускі артыст, якога завуць містер Пёс, выкладае выключна ў сваіх сторысах, абсалютна андэграунд, вельмі таленавіты хлопец. Джазавы, калі кажаце пра Беларусь, ёсць класны джазавы калектыў, называецца Little One. Little One Band выпускаюць аўтарскую музыку і вельмі пераканаўча гучаць. Вось тыя, хто мне здзіўляюць. Тут у Варшаве працуе класны гурт «Трава», які папулярызуюць вось наш беларускі фолк і робяць яго діджитал. Мае 3 рэкамендацыі. Дзякуй вялікі. Так, спадар Ян, бачу вашу руку, але я хацела ў тэмы, вось Мікіта ўзгадаў свае кінавершы, і я так імі захапляюся. Я вось адзін верш, гэты ролік мінімум 10 разоў глядзела. Гэта ўвогуле лепшае, што я за апошні час глядзела. Мне хочацца і глядзець, настолькі крута, класна зроблена. Які ролік? Ці кожны па 10 праглядаў? Кожны па 10, я сур'ёзна кажу. Мне так падабаецца, мне хацелася бы трошкі нейкую перадгісторыю, як і такая ідэя з'явілася, хто іх здымае, там, хто прыдумляе гэта ўсё, нейкая каманда, вы адзін. А там усе напісаны, там кожны пазначаны. Ну, зазвычай у гэтых роліках мая асноўная ідэя кожнага роліка, у мяне ёсць нейкі такі віжн, мне падабаецца нейкі адзін вобраз, і далей я там прыдумляю і запрашаю людзей, там, каманду рэжысёра, аператара, нейкіх памочнікаў, таму што у нас бывае такі прадакшн трошкі такі складаны, што там яшчэ рэквізіт патрабуецца, ці нейкі там яшчэ, можа быць, там машына часам і штосьці яшчэ. Зразумела. Калі чакаць на новых? Я думаю, што вось зараз ужо пацяплела, можа быць, штосьці новае і адбудзецца. Тут трэба, каб усё сышлося. У мяне тады быў і нейкі час, і імпэт, бо толькі выйшла кніжка, а я так вось іх наздымаў, а ніякі там нават прэзентацыю не зрабіў. Вось гэта, па сутнасці, было як бы ў прома-кампанію зборніка, але нейка яна так перарвалася. Там, можа быць, трошкі і аднаўлю, альбо штосьці новае зраблю. Зразумела, дзякую. Ну, цяпер давайце па нашым руках пойдзем, спадар Ян.
Я хотел запытать, а Диму Строцева вы ведаете? Дмитрия Строцева. Так, ведаю. Ну і як Дмитрий Строцев вам? Я яго не так добра ведаю. Вы мяне пытаеце яго як пра паэта ці чалавека? Ну, про поэта. Мне здаецца, Дмітрый Строцаў як бы спадкаемца расійскай літаратуры. Ён піша больш, мне здаецца, хоць і ў беларускім кантэксце, але мне здаецца, ён рос не на беларускай літаратуры, і гэта адчуваецца у яго творчасці. Я чытаў штосьці з буйной формы, якую паэму, ён добра валодае словам. Мне трошкі складана ўспрымаць паэзію пераважна беларусаў на рускай мове. Хоць я да гэтага таксама стаўлюся прымірэнча, сам доўгі час пісаў па-руску. Проста тут пытанне ў тым, што стаіць па-за вершамі. Я не так глыбока ведаю творчасць Дмітрая Строцева, мне складана так глыбока прааналізаваць, але, безумоўна, ён майстра, у яго вялікая ўжо такая паэтычная спадчына, безумоўна, ён вельмі такі творчы аўтар і яшчэ ён і выдавец, ён таксама выдае шмат розных аўтараў. Мне здаецца, апошнім часам, апошнія гады ён больш, напэўна, стаў вядомым як выдавец, які выдае беларускую паэзію за мяжой. Наста рука. Дзякуй вялікі за магчымасць. Вельмі прыемна паслухаць вас усіх сёння, асабліва адказы, канешне, хаця і пытанні вельмі цікавыя. Сёлета вы намінаваны на конкурс паэтычнай прэміі імя Наталіі Арсеньевай, ваша кніга, з чым я, канешне, вас віншую. І хацелася б спытаць, для чытача, для публікі, вы заўсёды пісалі і пішаце, і яна вас прымае. Мы бачым, як вы маеце вялікі поспех, але ці адчуваеце, што журы чытае кнігу, можа быць, інакш, чым звычайныя чытачы, і калі б вы самі былі ў журы, за што прагаласавалі б у гэтай кнізе? Да літаратурных прэмій і маіх зборнікаў іх у мяне такое трохі двойственнае стаўленне, бо ў мяне быў адзін такі broken experience. Мне складана сказаць. Я другі раз падаюся на літаратурную прэмію, і зараз, напэўна, я падаюся без усялякіх спадзяванняў. Гэта хутчэй як бы такая дадзенасць, што ў мяне ёсць новая кніжка, мне падабаецца, што робяць у прэміі Наталіі Арсеньевай. Я магу з чымсьці згаджацца, з чымсьці не згаджацца. Я проста падаю і аддаю гэтую кніжку як бы на суд сяброў журы, каб яны самі пачыталі сваім вокам. Я не думаю, што безумоўна адрозніваецца аўдыторыя чытацкая прафесійных літаратараў і прафесійных чытачоў. Людзей, якія чытаюць альбо чытаюць проста для сябе, альбо людзі, якія чытаюць пры тым, што яны пішуць. І тут такія могуць быць розныя пачуцці. Хтосьці успрымае на ўзроўні цікавасці тэмы, хтосьці можа зразумець яшчэ нейкі бэкграунд, што там у гэтым вершы ёсць яшчэ адсылка да чагосьці іншага. Так могуць чытаць літаратурныя ці крытыкі, ці людзі, якія працуюць у літаратуры. Мне здаецца, у гэтай кніжцы апроч добрых вершаў яшчэ добрая ілюстрацыя, хоць да прэміі Арсеньевай гэта ілюстрацыі не маюць дачынення, але Елізавета Лянкевіч, якая зрабіла іх, яна вельмі добра адчула тое, што знаходзіцца ў гэтых вершаў, як бы зрабіла цікавае ўвасабленне. Гэта мне вельмі радасна, што яна
праілюстравала кніжку і знайшла вось гэтую інтанацыю да маёй творчасці, бо у Лізы свой выразны стыль, але тое, што яна зрабіла з праспектам нежалезнасці, гэта нешта новае, прынамсі, як бы у мяне. Я аддаваў кніжку на прэмію, я рады, што яна трапіла ў шорт-ліст, окей, ці ў лонг-ліст, ці ў шорт-ліст, які трапіць, гэта прыемна, але гэта такая справа, все, ты аддаеш і далей уже не сочыш, таму што у меня ўжо было такое, калі я вельмі так востра рэагаваў на рашэнне журы і падумаў, што калі ты уже аддаеш, то аддавай і не рэагуй. Так, дякую за адказ, Ганна. Так, мы з Мікітам давно знаёмыя. Я называю гэта з мінулага жыцця. Так, ёсць такія адчуванні, і таму маё пытанне будзе такое: ці сумуеш ты, Мікіта, па літаратурным жыцці, якое было ў Беларусі, там з нашым фестывалямі, з нейкімі там конкурсамі, такімі вось сустрэчамі, і ці ёсць у цябе такое жыццё ў Польшчы, ці ты застаешся на сувязі з беларускімі паэтамі, паэткамі ў Польшчы, ці сочыш там за літаратурным працэсам, ці важна для цябе гэта наогул? Добрае пытанне. Гэта такая маё дарослае юнацтва, напэўна, прыпала на мінскія літаратурныя часы, і гэта быў класны час. Мне заўсёды здаецца, што у маім жыцці мала літаратуры, мала выступаў, мала нейкай такой вось паэзія адчувальнай, бо я нібыта увесь час займаюся гэтым, але больш займаюся гэтым у сваёй галаве, чым звонку. Але праўда, гэтыя ўсе нашыя паэтычныя нейкія выступы, фестывалі, не слэмы, но ў слэмах я ўжо не паўдзельнічаў, але прынамсі любыя нейкія такія сустрэчы, яны былі для мяне такімі істотнымі, потым нас трохі раскідала. Я стараюся сачыць і там прынамсі адсочваць там, у каго выйшла новая кніжка. Я магу не заўсёды яе прачытаць, але такі бачу, так, ага, чытаю, так, выйшла п'еса там паводле Ганны Комар, ага, там выйшла там новая кніжка, там Даша Бялькевіч, там выйшла кніжка, хтось яшчэ з нашых, там Алесь Снег выдаў там свой доўгачаканы зборнік. Я стараюся за гэтым сачыць. Мне здаецца, як раней не будзе. Тут як бы это тычыцца і там літаратурнага жыцця, не літаратурнага. Мне здаецца, зараз я як бы аднаўляю па-свойму там сваё нейкае такое літаратурнае жыццё, але мне здаецца, яно будзе нейкае новае, з нейкімі новымі людзьмі, з новымі сустрэчамі, і я магу сказаць, што гэта не добра, не кепска, гэта просто так яно ёсць. Я рады, што я магу быць на сувязі з людзьмі, я рады, што магу там адсочваць людзей там не проста з мінулага, а з-паза мінулага свайго жыцця літаратурнага і чытаць нейкія новыя вершы. Мяне гэта радуе, асабліва калі добры верш, там такі думаеш, што ты напісаў, чаму ён, а не я. Вось, і таму гэта такі працэс. Ну, яшчэ як там, мы яшчэ не легенды, і можа не станем, толькі п'яных багема нас ноччу хістае, і я зараз нібыта выстаю вось гэтым на такім парогу, ну давай пачнем. А жыццё яно ідзе, і зараз як бы не трэба яго пачынаць, яно ўжо пачалося. А быў такі момант якісьці, калі ты адчуваў, ну я пытаю, напэўна, таму што мне такі быў, да, калі было незразумела, дзе твая аўдыторыя, так, таму што ці хтосьці ў Беларусі ўжо шмат хто з'ехалі, да, а дзе параскіданыя па свеце, для каго я пішу, такое вось. Ну, таму што мы разумеем, што пісаць для сябе можна, там, давно мы пісалі для сябе, але калі ты публікуеш кніжкі, ўсё, то хочацца сувязі з чытачамі. Так, гэта добрае пытанне. Я паколькі жыву тут у Варшаве, і тут больш беларусаў, таму мы больш як бы на сувязі. Я так адчуваю, што бліжэй тая аўдыторыя, з якой ты знаходзішся непасрэдна ў кантакце. Але каб быць з аўдыторыяй непасрэдна ў кантакце, трэба да яе ісці. Да яе ехаць,
прызначаць нейкія спатканні, там браніраваць нейкія там рэстараны ці кафэ для таго, каб выступіць і сустракацца. Толькі так яно адбудзецца, гэта можа быць у тваім горадзе, дзе ты жывеш, гэта можа быць у іншай краіне, і нават так яшчэ прыкальней. Самае для мяне было парадаксальнае, калі я быў 7 гадоў таму у Амерыцы, і на адной такой тусоўцы да мяне падышоў такі бамбіза, кажа: «О, Мікіта, это ты! Я слухаў твою песню «Птушка», можа быць, 1000 разоў, чым цябе пачаставаць?» І вось гэта было праўда так карысна, нечакана. You never know, хто цябе чытае, хто цябе слухае. І ты, мне здаецца, увесь час страляеш некуды такую пустэчу, і не ведаеш, для каго ты пішаш. Я ўсё ж такі скажу, што вось калі было пытанне да нейкага джазавага музыканта, а для каго там, хто першасны слухач ці выканаўца ці музыкант? Ён кажа: першасны – гэта слухач, але ты, як музыкант, і ёсць свой першы слухач. Вось калі ты граеш, і ты это слухаеш самы першы, вось калі табе падабаецца, значыць, гэта і мае сэнс, і мае рацыю. Я б не ішоў тут на такім за публікай, у тым плане, што публіцы падабаецца звычайна не тое, што падабаецца табе. Публіка можа быць альбо менш дасведчанай, альбо больш дасведчанай. Рабі для сябе, а тое, што табе падабаецца, вось то як бы і паказвай, і, напэўна, транслюй. Вось. І мне здаецца, вось з галоўнага трэба ісці вось да свайго чытача, знаходзіць недзе. Это зараз ёсць, праўда, Інстаграм, просто гэта складана, знаходзіцца ў адным тым цэлым працэсе. На жаль, кніжкі самі па сабе зараз амаль нічога не значаць. Я маю на ўвазе літаратурны працэс, калі не займацца прамоцыяй, калі не намагацца іх прасоўваць і там з кніжкай ісці да чытача, а чакаць, што ў цябе выйшла кніжка, раптам ты станеш зоркай, no. У нас няма такога шоу Эда Селівана, у якім ты выступіш з сваёй кніжкай, адразу станеш папулярным, як Бітлз, і пра цябе адразу даведаюцца. Проста гэта бярэш і робіш. Ці не робіш. Так, Ганна, у вас все з пытаннямі? Так, тады зачытаю яшчэ некалькі з чацікаў ад Наталі. Што для цябе значыць сяброўства з Някляевым? Гэта больш пра падтрымку, пра ўплыў ці пра спрэчку? Interesting. Я б сказаў, што ў розны час па-свойму. Ёсць часы, калі гэта спрэчка, гэта спаборніцтва нейкае, бо ты не можаш быць заўсёды, ідэалізаваць свайго нейкага там любімага паэта. Калі ты таксама аўтар, а не чытач. З іншага боку, гэта мой такі любімы паэт, які мяне і дагэтуль здзіўляе сваёй такой таленавітасцю, працаздольнасцю і тым, што ён не сыходзіць са свайго кірунка. Проста Някляеў — это такі чалавек. У любой незразумелай сітуацыі пішы новую паэму. Просто, не знаю, трапіў у шпіталь, трапіў у турму, пішы новую паэму. А не пішацца паэма, давай нейкі напішам раман. Вось для мяне Някляеў пра гэта. Някляеў для мяне, па-першае, быць знаёмым, мець магчымасць патэлефанаваць свайму любімаму паэту і задаць там пытанне апроч таго, як вашыя справы. Гэта вельмі для мяне істотна, і быць як бы ў кантакце з чалавекам, на чыіх вершах ты вырас, і проста праз яго таксама даведацца пра эпоху. Проста гэта чалавек, які таксама цікавіцца вельмі сучасным, і сучасным увесь час, як бы ён такі маладзіцца, увесь час ён, як бы, хоць ён і піша там пра гэтыя свае 60-е, Някляеў трымае руку на пульсе. Мне здаецца, пакуль яго пульс будзе, яго столькі будзе рука на пульсе.
Вось гэта праўда. Чалавек ну, тытанічнага таленту. І мне здаецца, працаздольнасці, мне здаецца, ён даволі удачлівы, нарадзіўся у такі удачны момант, і сталенне яго, хоць яго такая біяграфія вельмі такая пакручастая, але з ім усё здарылася. Мне здаецца, таму ён даволі спакойна перажываў розныя нейкія свае крызісы, і там то, як яго лёс кідаў, праз тое, што ў яго была і шалёная папулярнасць, у яго былі і геніяльныя творы, і вершы, але самае галоўнае, напэўна, што за што я там, чым мяне там Некляеў некалі так прыцягнуў маю увагу, ён чалавек іншай такой характарыстыкі, высокай такой чалавечай характарыстыкі. Ён вельмі такі адважны чалавек, смелы і высакародны, вось што магу сказаць. Ладно, дзякуй. А яшчэ адно пытанне ад Ён Наталі. краш, як тут кажуць. Ну, абсалютна. Гэта такі чалавек вельмі круты. До речі, спадар Володимир Некляєв приходить до нас на зустріч на літературу каву. Я ось там вище скидувала посилочку, де глядять випуски на YouTube-каналі Аба. Там можна поглядіти. До речі, там подається навіть самий перший випуск. Це був менавіта Я з ведаю, Некляєва. я глядзеў. О. Так, яшчэ одно пытанне ад Наталі. Ці лічыш ты, што моладзевая мова ў паэзіі гэта спосаб зрабіць вершы болей блізкімі, ці рызыка страціць у іх вечнасць? Мне здаецца, тут як бы можа быць і адно, і другое, але можна не... Гэта як з жартамі. То бок ты можаш жартаваць жарты, якія імгненна уплываюць на публіку, і адразу адбываецца вось гэты ха-ха. А можаш пажартаваць нешта больш складанае. І ёсць рызыка, што цябе не зразумеюць, але ёсць верагоднасць, што цябе зразумеюць, і ад гэтага яшчэ больш накрые, і па-іншаму чалавек будзе ўспрымаць вось таго, хто гэты жарт стварае. Безумоўна, тут трэба знаходзіць такі баланс і паміж тым, што Ірына называе поп-паэзіяй. І мне здаецца проста, што мне асабіста бліжэй тое, што мае нейкі такі кручок, такі хук, які можа захапіць цябе. Я не знаю, наўмысна ці не наўмысна, але потым цябе пацягне ў глыбіню. Вось калі ты проста нейкую вось накідваеш глыбіню, а слухач, чытач не падрыхтаваны, то гэта будзе як бы безумоўна. Тое самае вось як, напрыклад, вучыцца джазу ці вучыцца слухаць джаз. Трэба пачынаць з чагосьці, што лёгка ўспрымаецца, знаёміць цябе з жанрам, і ты паціху як бы бярэш кагосьці там, ага, так, пачнем з кагосьці такога больш вядомага, потым ідзем на наступны, там, Майлз Дэвіс, ідзем далей. І ўсё гэта трэба паступова. Бо калі ты адразу там возьмеш нейкі атанальны джаз, то ты скажаш, не, джаз это кепска, мне такое не падабаецца. Вось да ўсяго трэба дарасці. Заігрываць з аўдыторыяй, пісаць сленгам, мне здаецца, гэта не сама мэта, просто, калі ты ведаеш сваю аўдыторыю, вось Аня пытае, а дзе твая аўдыторыя? Калі ты ведаеш, што твая аўдыторыя, яна, не знаю, там 18-гадовая, яны там паляць свае ці аднаразкі, і гэта іх эстэтыка, гэта можа лёгка з'явіцца і стаць эстэтыкай тваёй творчасці. Гэта можа як бы прэтэндаваць на аднаднеўнасць, вось як на аднаразовасць, але з іншага боку, калі яно там нешта эвалюцыянуе, там мяняюць там нейкія штучкі, то можа быць і пацягнуць і на штосьці такое больш глобальнае і даўгавечнае. Дякую. А вось яшчэ таксама я хацела спытаць пытанне, да. Заданне. Да.
У вас ёсць вершы як бы і сур'ёзныя, і вось гэтыя такія як бы нават з'явіўся стэндап вершаў. А ці заўсёды з вамі было вось гэтае пачуццё гумара? Ну вось нават хто быў на гэтай сустрэчы, не ведаўшы вас, адразу бачна, што ў чалавека ну проста файнае пачуццё гумару, і гэта бачна ў гэтых кінавершах і ўвогуле. Ці ну ад самага пачатку было з вамі, ці ну як ці развіўся гэты жанр стэндапа вершаў? Не, дакладна яно неяк развівалася, бо ты кагосьці глядзіш, і ўсё роўна на кагосьці ты хочаш да кагосьці ты хочаш быць падобным. Калі казаць пра нейкую беларускую літаратуру, ёсць там ўсё роўна там як бы дзве плыні, там тыя, хто там умоўна за Някляева, хто за Рязанова. Ну, хто я патлумачу. Ёсць тыя, хто за такую глыбіню дзеля глыбіні, і хто за штосьці для людзей, як гуляць дык гуляць. І пры тым, што не пазбаўленая глыбіні. І гэта як бы тут два такія пошукі. І вось, але калі б я толькі літаратурай цікавіўся, то, можа быць, там было б ўсё так адназначна, але не ўсё так адназначна. Мне падабаецца стэндап, мне падабаецца жанр візуальны. Я шмат гляджу там рылсікаў, глядзеў шмат мемчыкаў, і гэта ўсё сённяшняя культура. Мемы — гэта таксама сённяшняя культура. Рылсікі — гэта таксама сённяшняя культура. Па сутнасці, як бы дзіўна гэта неяк не заўважаць і не інтэграваць это ўсё. Не, я люблю просто мои любімыя жарты кажуцца заўсёды з максімальна сур'ёзным выразам твару. Той чалавек, які жартуе і сам пасміхаецца, ну, ён для мяне на чацвёрку у жартах. Калі ты ўжо жартуеш, то як бы вядзі да канца сваю нейкую справу. Вось. І што тычыцца там нейкіх там стэндапаў, мне падабаецца, калі за там нейкі вечар ці за выступ могуць быць некалькі розных пачуццяў. Штосьці глыбокае, штосьці павярхоўнае, штосьці памяркоўнае, штосьці радыкальнае. І ну, так, калі гэта ў табе ёсць. Калі у тебя нейкая адна інтанацыя, можаш гнуць адну. Мне падабаецца, калі ёсць нейкі гумар, калі ёсць нешта сур'ёзнае. Проста скаціцца суцэльна ў гумар, можа страціцца паэзія. Проста на сур'ёзным такім твары чытаць сур'ёзныя вершы, ну, maybe. Проста таксама гэта ж, калі ты узаемадзейнічаеш з людзьмі, то таксама нейкі ёсць і тэмпарытм, і пра што мы кажам, і каб не была адна інтанацыя, неяк змяніць трэба для таго, каб ну, вось, гэта там асвяжыцца, так сказаць. А яшчэ вось пра разнастайнасць. Вы пішаце вершы для сябе, а таксама для іншых выканаўцаў. І ёсць шмат там песень на вашы вершы. Што падабаецца вам болей? І зараз уключу Дудзя, на чым большай зарабляецца грошай? Я вам так скажу, што я апошнім часам амаль што гэтым не зарабляю. Больш за ўсё прыносіць канкрэтна камерцыйныя замовы, але гэта там трэба напісаць там песенны тэкст, але ён да паэзіі мала. То бок ты пішаш гэта са сваім паэтычным майстэрствам, але ты карыстаешся нейкім, вось тое, што казаў, што займаўся там рэкламай, ты ўжо задзейнічаеш трошкі іншы жанры. Пры тым, што як песня і верш, калі мы кажам там песенны тэкст і верш, гэта розныя жанры. І тут як бы трэба вось тыя паэты, які ўмеюць і там, яны будуць паспяховымі і як паэты-песеннікі, і як паэты-паэты. Мне больш за ўсё падабаецца, хаця таксама. Ёсць у мяне досвед, калі бралі мае вершы гатовыя, на іх пісалі музыку і стваралі песні. Ёсць у мяне вялікі досвед, калі мне давалі рыбу, то бок форму і мелодыю, а я выдумляў, пра што гэта будзе песня. Больш за ўсё я атрымліваў аўтарскіх. Вось калі песня атрымлівалася паспяховай, круцілася па радыё, то я за яе потым атрымліваў свае аўтарскія грошы. Вось. Але паэзія ў чыстым выглядзе мала прыбытковы бізнес, я вам так скажу. Хоць яе таксама можна манетызаваць.
Так, уміле питання. Што спадвігла змяніць вобраз і пусціць вусы? Пайшоў за хлебам, вярнуўся іншым чалавекам. Пайшоў стрыгчыся, кажу: слухайце, а пакіньце мне вусы, вы все згаліце. Не знаю. Тут шмат, тут не так як бы ўсё глыбока, як піша моя любімая паэтка, прыкладна дно птічы, а па-другое, тут у кожнага ёсць свае архетыпы. Мой бацька калісьці насіў вусы, Джордж Харрісон у сваім прайме насіў вусы. Ну і ввогуле, мне здаецца, ну, калі ў цябе растуць вусы, то трэба гадаваць. Трэба іх насіць. Потым штосьці новае будзеш насіць. Ну што, сябры, калі больш няма пытанняў, мы ўжо гадзіну цэлую гутарым, можам папросім Мікіту напрыканцы пачытаць нам некаторыя вершы. Я з задавальненнем. Так, я вам прачытаю некалькі вершоў са сваёй новай кніжкі, якая называецца «Праспект нежалезнасці». Вось ёсць такая з'ява, якая стала папулярнай, напэўна, ці прынамсі атрымала сваю дэфініцыю, якая называецца FOMO. Страх таго, што ты як бы губляеш вось гэтае жыццё і магчымасці. Вось у мяне верш «Пакуль ты спіш». Пакуль ты спіш, жыццё ідзе. Смажацца катлеткі ў цешчы, а рэдкі лес у барадзе да ранку робіцца гусцейшы. Пакуль ты спіш, ідзе жыццё. Не спяць каметы на арбітах, на дрэвах роіцца лісцё, а птушкі зноў ляцяць у твітар. Тралейбус рухаецца ў парк, бітлоў спяваюць на паддашку, губляе галаву Нед Старк, пакуль ты спіш, мяхі прадаўшы. Гарыць мастацтва дзеля мас турбуе гледачоў без меры. Не спіць ад Марса Ілон Маск, а Макс даўно ўжо на Венеры, пакуль ты спіш. Гучаць па радыё хіты. І шмат лухты гучыць таксама, пад свой матыў ляцяць гады, і з кожным з іх старэе мама. Штодзень да самазабыцця выходзіць сонца і садзіцца, і першае тваё дзіця улетку мусіць нарадзіцца. Паэт адольвае пакуты і піша, і ўсё здараецца, пакуль ты спіш. Ёсць у мяне адзін сябра, ён у Мінску жыве, Віця. Гэта такая цікавая гісторыя. У мяне мала, напэўна, такіх партрэтных вершаў. Раней там развітанцы гэта была такая пачуццёвая гісторыя. А пазней вось у мяне быў такі трошкі крызіс першага зборніку. Пра што пісаць далей? Пісаць у тым жа самым рэчыце, шукаць нейкую новую інтанацыю. Я пачаў шукаць інтанацыю, шукаць нейкія новыя тэмы і спосабы там, не знаю, натхнення сваёй творчай прыроды. Віця. Віця жыве адзін, колькі ўжо лет і зім. Можна яшчэ трываць, працай сябе грузіць. Віцю 52, Віця жыве адзін. Ён малады такі, просіць, каб з ім на ты. Дзевак у дзве шчакі, каб не губляць матыў. Бачыць жыцця блакіт, Віцевы васількі. Віктар з лаціны як? Пераможца я, перамагаю свінг. Віктар, які ты янг. Што ж ты сям'ю не звіў? Віктар з лаціны як? Ёсць у яго 7 нот. Гэта яго сям'я. Што да такой зямной? Жонка была змея. Гэта было даўно. Нават не ўспомніць як.
Віце адзін зусім. Ён перад сном басіць, толькі сярод сінкоп, ніжнімі ля і сі. Верыць, што хопіць сіл. Гэта дзяліць з сынком. Вось. Ну і апошні вершык, які я сёння ўжо закранаў гэтую тэму людзей тонкай душэўнай арганізацыі, можна дадаць яшчэ і рухомай псіхікі, якіх хвалюе тое, што не хвалюе нормісаў, як зараз можна казаць. Людзям тонкай душэўнай арганізацыі жывецца цяжэй. У іх рэфлексіі абзацы, месца для тэмы імправізацыі, тут не ўвязацца, там не звязацца, не жыццё, а танцы фей дражэ. Мусіш знаходзіць сказы і выразы, словы вышукваць, каб не абразіць і не пакрыўдзіць, бач, які выразаўся Паляшук. Людзям тонкай душэўнай арганізацыі цяжка знаходзіць дзен. У памяць усё ўразаецца, ад каланізацыі да каналізацыі, і наўрад ці пасля прызнаецца, што сапсавала дзень. Людзям простай душэўнай арганізацыі ўсё да задніцы. Дзякуй. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй, што вам не да задніцы, за вашае пытанне, за гэтую класную літаратурную гадзіну. Паэтычны тэлемост, мне здаецца, адбыўся. Што скажаце, Воля? Так, дзякуй вялікі, Мікіта. Усім, хто прыйшоў, пытанні былі цікавыя, адказы былі таксама і цікавыя, дзесьці сур'ёзныя, дзесьці смешныя. І я лічу, мы файна і утульна правялі гэты час. З вамі была АБА, Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, рубрыка «Літаратура і кава». Мяне завуць Воля і ўсім да пабачэння.